Шкарпетки взял, пальчатки так само. О, і цукерки-смакталки, каб не загайдала мяне ёсць. Ну, здаецца, гатовы. Эй, добрый вечер, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім. О, Топа, а што ты робіш? Збіраюся. Так, куды? Няўжо ў паход да нашай рэчкі? Не, далей. Да сваёй бабулі ў Белавежскую пушчу? Да не, яшчэ далей. Ой. Куды ж яшчэ далей? У космос. Ого! Так, добяруся до космодрому, паціху прабяруся ў ракету і паляцеў. Так, чакай, а ты хоць ведаеш, што ў космосе цябе чакае? Фу, вядома, я многа пра яго прачытаў. Ну вось, напрыклад, вы ведаеце, што такое сонечная сістэма? Ну, гэта нешта вялікае, напэўна, і сонечнае. Скажеш, гэта не проста вялікая, а гіганцкая. Ну вось, паглядзіце, як сонечная сістэма выглядае. Сонечная сістэма складаецца з сонца, гэта наша зорка, і нябесных целаў, што варочаюцца вакол яго па сваіх арбітах. Ух ты, як прыгожа! Бліжэй за ўсё да сонца планеты Меркурый, Венера, Зямля і Марс. Правильно, Топочка. Зямля трэцяя планета ад сонца. Запомні, калі ласка, буслік. І вы, сябры, таксама. Гэта наш касмічны адрас. Ага, я запомню. Лайчына. Далей ідзе пояс астэроідаў. За ім планеты Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Яшчэ некалькі карлікавых планет і другі пояс астэроідаў. Ого, колькі ўсяго ў космосе. І гэта далёка не ўсё. Зусім нядаўна вучоныя выказалі думку, што на ўскрайку нашай сонечнай сістэмы знаходзіцца яшчэ адна планета. Няўжо? І яна нібы ў 10 разоў цяжэйшая за Зямлю. 9-я планета? Дагэтуль невядомая? Вось дык ну. І як яе назвалі? Ну, пакуль проста планета Х. Калі вучоныя дакажуць, што яна сапраўды існуе, планеце дадуць імя. Загадкавы містер Ікс. Неверагодна. Так, сябры, у касмічнай прасторы столькі таямніц не пералічыць. І новыя адкрыцці яшчэ наперадзе. Вось таму мне так хочацца ў космос. Каб новыя адкрыцці рабіць. Добрая мара. Бо несправядліва неяк. Мышы у космосе былі. Былі, праўда, даўно, калі толькі першыя ракеты з'явіліся, і мышэй запусцілі ў космос раней за чалавека. Вот, і сабакі былі. Так, знакамітая белка і стрэлка. А я чым горш? Я таксама хочу стаць знакамітым. Буду першым мядзведзем у космосе. Гучыць здорава. Ой, мяне па ўсіх тэлеканалах пакажуць і ў інтэрнэце таксама. Абавязкова пакажуць. Важны які. Ага. Вы яшчэ будзеце ганарыцца, што знаёмыя са мной. Мы абавязкова будзем. Ну, а калі зусім пашанцуе, я сустрэну ў космосе іншапланецян і наладжу першы міжгалактычны кантакт. Тады і я хачу ў космос кантакт наладзіць. Заўсёды мару пра гэта, бо слыш, таксама ў космосе не былі, праўда, Нестар? Не, дакладна, яшчэ не былі. Клас! Топа, я з табой на космодром. Ай, дзе мой заплет? Давай разам весялей будзе. Так, чакайце, буслік, Топа, вы гэта сур'ёзна? Так, а што? А тое, што каб ляцець у космос, трэба многа чаго мець і ўмець. Вось, напрыклад, глядзіце. Такі спецыяльны скафандр. Ёсць у вас такі? Ого, таўшчэзны. Зроблены са звышмоцнага матэрыялу. А ў мяне такога няма. У мяне. І куды ж вы сабраліся ў космос? А глядзіце, які шлем патрэбны. Ой, круто! А ён з чаго? Са спецыяльнага пластыка, які не б'ецца. Ой, Нестар, на што столькі ўсяго спецыяльнага і звышмоцнага? Хіба нельга проста паляцеў і ўсё? Вядома, не. Чаму? Прычын процьма.
Дзіўна, Топачка, што ты пра ўсё чытаў, а пра гэта не. Ну, я не думаў, што гэта так важна. І дарэмна, гэта самае важнае – захаваць сябе ў космосе. А чаго? Па-першае, ад нізкай тэмпературы. Вы ведаеце, дарэчы, якая тэмпература ў космосе? Ну, градусаў мароз 50 мусіць. Не 50, а 250. Вось дыкну. Вось вам і ну. А па-другое, чым вы збіраецеся дыхаць у космосе? Як чым? Касмічным паветрам. Ага. Якога там няма. Ой. Не можа быць. Яно ж паўсюль ёсць. Ага. На зямлі паўсюль, а ў космосе няма ні кропелькі. Так што без спецыяльнай сістэмы жыццезабеспячэння вам ніяк. О, зноў спецыяльны. Ого. А дзе ж нам усё гэта ўзяць? Толькі на спецыяльнай касмічнай базе, але перш за ўсё раю вам запісацца ў школу для касманаўтаў. А такая ёсць? Вядома, ёсць. Там вучаць, як кіраваць ракетай, як дзейнічаць у космосе і што рабіць у надзвычайных сітуацыях. А я ўсяго гэтага не ведаю і не ўмею. І я. Выходзіць, мы дарэмна марылі пра космос. І пра іншапланетныя кантакты. Ну, чаму дарэмна? Мары гэта цудоўна. Толькі трэба не проста марыць, а старацца ажыццяўляць свае мары. А як гэта ажыццяўляць? Пачынаць варта з таго, што яшчэ болей уважліва чытаць пра космас і пра касмічныя караблі. Праўда, Топа? Ага, энцыклапедыі ў нас жа ёсць. І электронныя таксама. І абавязкова шмат трэніравацца і займацца фізкультурай. У школу касманаўтаў бяруць толькі моцных і спрытных. Ой, мы будзем старацца. Так, пачынаем зараз жа. Раз, Чакайце, сёння ўжо позна. Давайце заўтра з раніцы. Добра? Добра. А зараз мульцік і адпачываць? Так, правильно. Глядзім, сябры. Нестар, а пачытаеш нам перад сном касмічную энцыклапедыю? Абавязкова. Ура! Тады мы хоценька умывацца. А з гледачамі развітвацца? Ой, прабачце, да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! І цікавых прыгод у снах. Добрай ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак.